Што ты хочаш ад старога? Я тут па твою параду. Ты хочаш пражыць жыццё пустэльнікам? Людзі, як ты, занадта моцныя для адзіноты. Табе ёсць чым заняцца. Ніхто ў нашым узросце не прыходзіць да ўлады. Вось таму, што мы надта маладыя, мы не ведаем, што ёсць нешта немагчымае. Запомніце, што Бог стварыў людзей роўнымі. Я быў сляпы, ён даў мне зрок. Я напісаў гэта? Так. Урэшце, гэта праўда. Цудоўна ласка.